Як за год змяніліся цэны ў крамах, высветлілі калегі з нашага сайту belsat.eu. Яны правялі цікавы эксперымент. Набылі ў онлайн-краме выпадковы набор прадуктаў і параўналі цэны на гэты ж набор год таму. Выйшла, што рэальная інфляцыя абганяе афіцыйную ў 3 разы. Закупы нашыя калегі рабілі на адным з самых папулярных онлайн-сервісаў у дастаўцы ежы ў Беларусі. Каб параўнаць кошты на тавары, яны скарысталіся галоўнай старонкаю гэтага сайту сёння і яе архіўнай копіяй год таму. У кошык закінулі 34 практычна выпадковыя тавары. Прадукты харчавання і сродкі гігіены, якіх цалкам бы хапіла любому беларусу прыкладна на тыдзень. Выйшла, што за год гэтыя прадукты падаражэлі на 22%. Што адрозніваецца ад афіцыйнай статыстыкі Белстату. Паводле яе рост цэнаў у Беларусі за год склаў толькі 7% у цэлым і 10% на харчовыя тавары. Аналітыкі Еўразійскага банку прагназуюць яшчэ больш імклівы рост коштаў да канца года.